Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. Дорогие сестры и браты, сегодня в литургии Костела означаем урочистость объявления Пана, альбо, так як у народе кажуть, трох королев. Сегодня так само у наших братов православных Вігілія Божага Нараджэння. Падчас гэтай святой імшы молімся за ўсю нашу парафію, за ўсіх нас, за наших блізкіх, так само за тых, хто, можа, хворы, па нейкіх прычынах не можа прыйсці разам на сённяшняе святкаванне урачыстасці аб'яўлення Пана. Давяраем Богу нашай інтэнцыі на алтары Эўхарыстыі, просячы Яго аб тое, каб быў з намі, каб аб'явіўся таксама нам падчас гэтай урачыстасці, але таксама падчас усяго нашага жыцця, каб Бог быў з намі, каб мы маглі Яго знайсці ў сваім сэрцы і таксама, так як тры мудрацы з усходу, несці Яго людзям. Каб мы маглі годна маліцца, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшы заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, раку Божий, Сыне Отца, які вяриш на Тебе грехи свету, змілуйся над нами, які вяриш на Тебе грехи свету, прийми моління наше, які сядиш правооружейця, змілуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Бог, тільки Ти найвищейший, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Божа, Ты святлом цудадзейнае зоркі аб'явіў сёння народам Твайго адзінароднага Сына. Просім Цябе, каб мы ўжо спазналі Цябе праз веру.
были доведены до сузирания бляску Твоей величи. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз уще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. «Устань, святися, Иерусалим, бо пришло Твое святло, и слава Пана узышла над Тобою. Бо вось темра покрие землю, и змрок народы, а Пан узыдзе над Тобою, и слава Ягоная з'явится над Тобою. И пойдут народы до Твоего святла, и короли до бляску Твоего усходу. Узними вочы свае и погляди навокал. Усе яны збираются, идут до Тебе. Сыны Твои приходят сдалек, и дочок Твоих несуть на руках. Тады убачаш Ты и зазяешь, затрапеча от радости сердце Твое, бо багатці мора поплывуть до Тебе, прыйдзе да Цябе скарб народаў. Закрые Цябе мноства вярблюдаў, маладых вярблюдаў з Мад'яму і з Эфы. Усе яны прыйдуць з Сабы, прынасуць золата і кадзіла, і абвяшчаць будуць хвалу Пана. Гэта Слово Божие. Усе народи світу будуть служить Пану. Усе народи світу будуть
Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, вы чулі пра ўдзяленне ласкі Божай, дадзенай мне дзеля вас, бо праз аб'яўленне мне была адкрыта таямніца. Яна не была адкрыта сынам чалавечым у мінулых пакаленнях, так як цяпер адкрылася святым апосталам ягоным і прарокам праз Духа. Гэта значыць, што і язычнікі з'яўляюцца сунаследнікамі і членамі аднаго цела і саўдзельнікамі абяцання ў Езусе Хрысце праз Евангелле. Гэта Слова Божае. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Калі ж Езус нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім у дні караля Ірада, вось мудрацы з усходу прыбылі ў Єрусалем, кажучы: «Дзе нованароджаны кароль юдэйскі? Бо мы бачылі ягоную зорку на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся, і ўвесь Єрусалем з ім. Ён сабраў усіх першасвятароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх, дзе павінен нарадзіцца Месія. Яны сказалі яму: «У Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам: і ты, Бэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе валадар, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля». Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: «Ідзіце і старанна шукайце дзіця. Калі ж знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму». Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. І вось зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль не прыйшла і не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і ўпалі і пакланіліся яму. І, адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары: золата, кадзіла і мірру. І папярэджаныя ў сне, каб не вярталіся да Ірада, іншай дарогай адышлі ў сваю краіну. Гэта слова Пана. Дорогие сестры и браты, сённяшняя урачыстасць аб'яўлення Пана сведчыць нам пра тое, што збаўленне, якое
мы атрымоўваем ад Бога, з'яўляецца паўсюдным. А гэта азначае таксама, што датычыць кожнага чалавека, кожнага, хто нарадзіўся, не толькі у Ізраілі, але таксама на ўсіх кантынентах свету, бо збаўленне магчыма толькі праз Езуса Хрыста. І сённяшняя ўрачыстасць падкрэслівае менавіта гэтую паўсюднасць збаўлення, таму што гэтыя тры мудрацы, пра якіх мова, тры каралі, яны не паходзілі з народа ізраільскага. Яны паходзілі з язычніцкіх плямёнаў, народаў. І яны з'яўляюцца сімвалам таго, што Бог на працягу вякоў, на працягу тысячагоддзяў, рыхтуючы, канешне, першую чаргу свой народ ізраільскі, які выбраў, але ягоны план датычыў таксама праз Езуса Хрыста падрыхтоўкі да збаўлення усіх людзей. І сёння кожны, хто ахрышчаны, але таксама і не ахрышчаны, мае магчымасць у Езусе Хрысце ускладаць сваю надзею на збаўленне. І сённяшняе Божае Слова, у якім ідзе гаворка пра каралёў, думаю, што вы уважліва слухалі Евангелле, і маю такое пытанне адразу амаль што. Колькі каралёў у сённяшнім Евангелле? Пра сколькіх мы чулі каралёў? 4, 3? 4, да? А сёння дзеці святкавалі, сустракалі 3 каралёў са святым Мікалаем, таксама ў капліцы там. Я выслаў сваім братам, капуцынам, і адзін з братоў напісаў, кажа, што это мне нешта ў вачах памутнела, што 4 каралёў убачыў на фотаздымку, бо там 3 каралі былі і святы Мікалай. Але сённяшняе Евангелле гаворыць нам пра 5 каралёў. Чаму пра 5? Канешне, мы ведаем пра гэтых 3, якія прыйшлі з усходу. Ведаем і чуем таксама пра караля Ірада, але найважнейшым каралём, да якім усе цікавіліся, быў Езус Хрыстус. На ім засвяроджваецца ўся гісторыя збаўлення. Пра яго прапаведвалі ўсе прарокі. І ён з'яўляецца каралём сусвету, да якога усе ішлі, да якога таксама і мы ідзём, якога мы таксама шукаем на працягу свайго жыцця. І гэтыя 3 каралі, 3 мудрацы з'яўляюцца таксама сімвалам такого вось пошуку караля, якім з'яўляецца Езус Хрыстус. Караля, які з'яўляецца валадаром нашага жыцця. І, канешне, усе мы ведаем, якія дары прынеслі каралі і падаравалі Езусу: золата, кадзіла і мірру. Мірра – гэта такая смала, якая сушылася, паходзіла з некаторых афрыканскіх дрэў. Яна служыла таксама, паміж іншым, для таго, каб пасля смерці бальзаміраваць цела чалавека. І тут яна з'яўляецца таксама сімвалам таго, што Езус мае чалавечую натуру, Божую, але таксама чалавечую. А гэта значыць таксама, што ён памёр для нашага збаўлення, даў сваё жыццё за нас. Кадзіла, таксама смала душыстая, якая выкарыстоўвалася і зараз выкарыстоўваецца падчас літургіі эўхарыстычнай, падчас выстаўлення найсвяцейшага сакраменту, пры іншых набажэнствах у кадзільніцы. Яна з'яўляецца таксама сімвалам такой вось службы Богу. А значыць, у нашым выпадку таксама, выпадку Езуса Хрыста, з'яўляецца сімвалам яго боскай натуры. І золата, як найдаражэйшы ў той час метал, ён з'яўляецца сімвалам таго, што менавіта Езус з'яўляецца каралём сусвету. Ён з'яўляецца тым,
каму належыць пакланяцца, тым, якому кожны з нас павінен быць удзячны за дар збаўлення. Нягледзячы на тое, што ён нарадзіўся ў яслях, у стайні, аднак ён быў каралём. І цікавае яшчэ тое, што мы чуем у Евангеліі сёння пра Ірада, які таксама, калі даведаўся ад мудрацоў, што нарадзіўся у Бэтлееме юдэйскім Месія, сабраў старэйшынаў, вучоных у Пісанні, якія яму сказалі, што прарок Ісая напісаў, што «І ты, Бэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе валадар, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля». І, канешне, з аднаго боку, Ірад ведаў Пісанне, запрасіў вучоных, каб яны яму яшчэ раз пацвердзілі, што павінен нарадзіцца Месія. Але, аднак, рэакцыя ведаем, якая была ў Ірада. Хацеў даведацца не для таго, каб пайсці аддаць паклон, але для таго, каб знішчыць, для таго, каб забіць. І менавіта такое у жыцці таксама нашым мае дзеянне грэх чалавека, які нішчыць і які забівае. І мудрацы, якія сустрэліся з Ірадам, якія атрымалі ад яго наказ пайсці і даведацца, дзе дакладна нарадзілася, дзе дакладна знаходзіцца дзіця Месія, дзіця Езус, яны пазней атрымалі ў сне наказ, каб не вярталіся той дарогай, якой прыйшлі, толькі іншай дарогай пайшлі ў сваю краіну. І вось бачым, што сімвалічна гэтая сустрэча з Езусам надала іншы кірунак іх жыццю. Магчыма, таксама надала іншае значэнне тым каштоўнасцям, якіх яны, можа, не заўважалі. Калі знайшлі Месію у яслях, у стайні, не ў палацы, не сярод слугаў, прыдворных і так далей, толькі знайшлі ў яслях. Можна сабе ўявіць, як тыя людзі высакародныя, прыходзячы да, шукаючы, ідучы за вось гэтай зоркай, якая іх прывяла, якая затрымалася над месцам, дзе нарадзіўся Езус, і якое ж было іх здзіўленне, калі яны ўбачылі дзіця у яслях, з якога елі хатнія жывёлы. І, канешне, вось гэты знак, якім з'яўляюцца для нас сёння гэтыя тры мудрацы, сведчаць таксама пра тое, наколькі Бог неверагодна можа змяняць жыццё чалавека, наколькі неверагодна можа змяняць таксама нашае жыццё, наколькі неверагодна вучыць нас любіць, наколькі неверагодна паказвае нам таксама на сваім прыкладзе, нараджаючыся, паміраючы, уваскрасаючы для таго, каб мы жылі. Некаторыя пісьменнікі тагачасныя, якія жылі ў часах Езуса, не памятаю, як іх звалі ўжо, мінімум двух, апісвалі той час перад нараджэннем Езуса, што не толькі у Ізраілі, але таксама у іншых краінах панаваў такі настрой такога дзіўнага чакання на нейкія змены, на тое, што мае нешта адбыцца. І сапраўды, вось гэтае нараджэнне Божага Сына, якога знайшлі мудрацы, яно змяніла іх жыццё. А значыць, таксама гэтае нараджэнне, якое адбылося 2000 таму назад, яно мае ўплыў таксама на кожнага з нас і можа змяняць нашае сэрцы, можа вучыць нас вось гэтай дасканалай, сапраўднай любові і мудрасці Божай. Таму няхай сённяшняя ўрачыстасць дапамагае нам шукаць
пастаянна Езуса. Яго немагчыма знайсці толькі аднойчы. Для гэтага патрэбны нам сакраманты, сакрамант споведзі, эўхарыстыі, для таго, каб мы нанова і нанова аднаўляліся, нанова і нанова знаходзілі збаўцу свету, для таго, каб маглі яшчэ больш дасканала любіць. Сёння падчас гэтай святой імшы асвячаем таксама крэйду. Некаторыя з вас і большасць, я ўжо бачу, на папярэдніх двух імшах прынеслі і ваду, хаця ваду мы асвячаем урачыстасць хросту Пана ў нядзелю, але асвецім таксама і ваду, але крэйда, якая з'яўляецца таксама такім знакам гэтай мірры, якую падарылі тры мудрацы, і якой мы будзем на уваходах, на дзвярах нашых дамоў пісаць гэтыя літары. Некаторыя кажуць у некаторых рэгіёнах, што гэта першыя літары імёнаў трох мудрацоў Каспера, Мельхіора і Бальтазара. Але таксама думаю, што больш правільна і больш сімвалічна з лацінскай мовы гэтыя словы, гэтыя літары азначаюць «Христус мансионем бенедикат», значыць «Хрысте, благослови гэтае жыллё, гэтае памяшканне». Дапісваем таксама год 2022. Гэта значыць таксама тое, што мы ў гэтым годзе, на працягу 2022 году Пана, хочам у сваім жыцці шукаць Езуса Хрыста, хочам шукаць ягонай любові, хочам шукаць ягонай волі, хочам таксама жыць згодна з Божымі запаведзямі. Няхай Езус, які нарадзіўся, якога удалося знайсці тром мудрацам з усходу, няхай таксама дазволіць знайсці сябе і кожнаму з нас. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю уваскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які жадае збавіць усіх людзей, узнясём нашыя супольныя малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны заўсёды памяталі, што іх сапраўдная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго пастырская паслуга спрыяла ўсталяванню ў свеце справядлівасці, спакою і любові. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў,
каб яны атрымалі за сваю шчодрасць багатую ўзнагароду ў валадарстве Хрыста. Цябе просім. Молімся за навукоўцаў, каб іх даследаванні дапамагалі ім самім і іншым людзям у пазнанні Христовай праўды. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, заступніцтве Маці Божай для Ірэны з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Молімся за памерлых, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы спазналі ў нашым жыцці радасць і спакой ад Божага дзіцяці. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб адораныя Тваёй апекай мы заўсёды трывалі ў еднасці з Табою, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане, просим Тебе, ласкаво узглянь на дары Твоего костела. Ужо не золото гэта кадила и мира, али Иисус Христос, які ў гэтых дарах выяўляецца, Яго складаем у ахвяру і спажываем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан
Pan z wami. I z duchem Twoim. Uгору серці, подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збаўлення, сёння Ты з'явіў нам святло народаў, Твайго Сына Езуса Христа. Калі Ён прыйшоў на зямлю, як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твою воскресение і чакаем Твайго прыйсця ў хвалі. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам
i jednym duchem u Chryście. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, aby my zmogli otrzymać spadczynu z wybranikami Twoimi, najpierw z Najświętejszej Pannej, Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem i jej obrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, ze świętym Franciszkiem, świętoj Klarą, świętym Kazimierem i всіми świętymi, przez zastupnictwo jakich my spodziewamy się na Twoją niestomną dopomogę. Prosimy Ciebie, Panie, niechaj ta ofiara naszego pojednania przyniesie всему światu supokój i zbawienie. Будь ласкавый умацовать у веры и любови Костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим, папам нашим Францишком, biskupom naszym Józefem, z всіми biskupami, всім духовенством i всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих, братов и сестер, и всіх, хто у ласці Твоей одышоў з гэтага свету, милостиво прими у владарство Твое, где и мы спадзеемся быть, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана нашего, праз якога адорваеш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче усемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стал się человеком, как мы могли стать детьми Божьими, тому полные удячности осмеливаемся казать. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыстя Збавцы нашего Иисуса Христа. От Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные». Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца Пану.
Молімся. Просім Цябе, Пане, заўсёды і ўсюды, ідзі перад намі светачам нябесным, каб чыстаю душою мы спасцігалі таямніцу Еўхарыстыі, у якой бярем удзел згодна з Тваёй воляй, і з радасцю яе прымалі праз Хрыста Пана нашага. Аминь. Дорогие, зараз адбудзецца абрад благословлення крэйды, спачатку вады. Калі хто прынёс што з сабою, то даставайце паціху. Ваду асвецім усю на пачатку, і нашу, і вашу. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якую мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Мудрацы ўсходу, якія з дапамогай пуцяводнай зоркі прыбылі ў Бэтлеем, склалі Езусу дары – золата, кадзіла і мірру. Золата азначала годнасць Езуса як валадара, кадзіла найвышэйшага святара, міра ўжывалася для аблягчэння болю і для намашчэння цел памерлых. Была прадвяшчэннем пахавання Пана. Згодна з даўнім звычаем, падчас сённяшняй святой імшы благаслаўляем крэйду, каб ёй пазначаць дзверы нашых дамоў на знак таго, што мы прынялі ўцелаўлёнага Сына Божага. Таксама благаслаўляем кадзіла, каб яго водар напоўніў нашы памяшканні на знак, што ўсё жадаем рабіць на хвалу Бога. Молімся, каб Христус у новым годзе прабываў між намі і каб усе, хто яго шукае, як мудрацы з усходу, маглі яго знайсці ў нашых сем'ях. Божа, адзінае і вечнае святло, Ты прывёў мудрацоў да Твайго Сына і аб'явіў ім яго як валадара над валадарамі, і яны паверылі ў яго, аддалі паклон і склалі свае дары. Благаславі гэтую крэйду для пазначэння дзвярэй нашага жылля, у якім мы прынялі святло Твайго аб'яўлення. Учыні, каб мы ўсё больш станавіліся бачным святлом для людзей, якія Цябе шукаюць. Благаславі кадзіла, каб яго духмяны дым узносіўся разам з нашымі малітвамі да Твайго аблічча. Учыні, каб нашыя дамы, напоўненыя сёння водарам кадзіла, былі месцам штодзённай малітвы ў адзінстве з Тваім Сынам, які пасяліўся сярод нас, каб аб'явіць нам Цябе, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Аминь. Дорогие ўсіх са святам аб'яўлення Пана, няхай шчодра Бог усім узнагародзіць, няхай падтрымлівае вас сваю ласкаю,
Єзуса, якого ми шукаємо, нехай наповняє наше серце своєю радістю, надією, любов'ю. Так само нашим братам православним найлепші пожадання з нагоди надходячого свята Божого народження. Нехай Христос народжається в наших серцях завсюди, постійно. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Похилите голови на благословлення. Бог, який покликав вас з темри у своє судовне світло, нехай щодро одорить вас благословленням і умацує ваше серце у віри, надії і любові. Христос, який сьогодні з'явився світу, як світло, що зяє у темри, нехай допоможе вам з вірою йти за їм, як ви були світлом світу. Бог, який світлом зорки привів трьох королів до збавці, нехай і вас після земного вандровання приведе до незгасного світла Твоєго володарства. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сиде на вас и застанется назавсёды. Идите у супокои Христа. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, мocою Божою скинь у пекло сатану и інших злих духов, які нас у душу зують по світі. Амінь.